Чэракаўскім районе будуць вырошчваць виноградных смаўжоў. З адпаведнай прапановай выступілі члены ініцыятыўнай групы рэгіёна. Акрамя прамысловай вытворчасці смаўжоў у вёсцы Мірагошча актывісты прапануюць развіваць фермерства ў галіне вырошчвання вінаграда, а таксама зрабіць Мірагошч турыстычным брэндам Чэракаўскага района. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Мірагошч знаходзіцца на жывапісным узбярэжжы ракі Сож у Чэракаўскім раёне. Па словах мясцовых жыхароў, вінаградных смаўжоў тут разводзілі яшчэ больш стагоддзя таму князі абаленскія. Некалі ў гэтых мясцінах была іх сядзіба. Задача ініцыятывы – заняцца вытворчасцю гэтых малюскаў у прамысловых маштабах. У каждого района есть свой определенный бренд, наверное, куда люди событийно едут. Мы тоже ставим перед собой задачу создать такое событие, чтобы посмотрели, попробовали. У планах так само акультурить схилы. Традиционную сельскую господарку на их вести складана, а вось для винограда это доброе место. Для того ж, досвід у этой справе есть. Сергей Дубяга каже, что виноград тут добро себя отчувае и дае неблагий урожай. Белый виноград. Здесь вот произрастает очень успешно. От этого будет только выигрывать наша и внешний вид нашей деревни. Раз. И привлекательность тоже появится. Распачаць працу атрымалася дзякуючы фінансавай падтрымцы глобальнага экалагічнага фонду. Мясцовыя ініцыятывы атрымалі грант. Вяскоўцы таксама працуюць на карысць свайго месца жыхарства, чым прывабліваюць турыстаў. Напрыклад, Сергей Дубяга ў сваёй аграсядзібе зрабіў кемпінг для адпачынку. Тут жа музей якароў. Ён раскажа пра гісторыю краю, праз які пралягалі гістарычныя гандлёвыя шляхі. Где-то вот использовался, скорее всего, Средиземноморье. Если вы посмотрите на лапы, напоминают как бы минареты, мечети. Вот. Европейский грант – это только початок. Коли усе папярэднія инициативы дадут свой плен, у Мірагошчы з'явится Центр подтрымки технологий и предпринимальников сельских территорий. Каб долучить до разведения смаўжоў и до виноградарства усіх жадаючых. Где-то работать, там отхожие промыслы – это один вопрос. Но если люди будут заниматься именно здесь, то и деревня будет жить. Алина Салаўёва, Віталь Алексеенко, новини региона.